Вітаю всіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Заўтра Віктору Лукашенку спаўняецца 50 гадоў. Можно его поздравить, да? Што тата падорыць на юбілей свайму старэйшаму сыну, самаму багатаму і ўплывоваму чалавеку ў краіне. Прэзідэнтамі ў Беларусі могуць быць толькі Лукашэнкі. Раскажам, які шлях да запаветнай пасады пракладаюць для лукашэнкаўскіх дзяцей. Я только что проходил ежегодное обследование. Это заняло у меня почти 2 суток. С ночевкой. Што будзем рабіць, калі Пуцін рэалізуе сваё жаданне? Создать условия, при которых человек будет жить до 150 лет. Тэхналогіі наступаюць. А павядзём, як прэзідэнта Расіі абаранялі ад айчыннага робота. Форму когда ты? Колькі прэзідэнтаў у Беларусі? Апазіцыя скажа, што ніводнага. Афіцыйная ж версія – 2 прэзідэнты. Гэта розныя асобы, але прозвішча ў іх адно. Стары Лукашенка прэзідэнцтвае больш за 3 дзесяцігоддзі. Ягоны сын амаль 5 гадоў. Лукашенка падарыў Віктору сваю пасаду прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэту на мінулы юбілей сына. Можно его поздравить. Заўтра Віктору спаўняецца 50 гадоў. Старэйшы сын Лукашэнкі – найбагацейшы чалавек Беларусі. Получилось сконцентрировать и силы, и средства, и финансовые средства получилось. Што ж падарыць сыну, у якога ёсць літаральна ўсё? Застаецца хіба толькі прэзідэнцтва ў краіне. Транзит власти. Вот тут сейчас Лукашенко старшему как минимум передаст власть. Он будет править в стране. Не такі гэта ўжо і неверагодны сцэнар. Віцяня, як яго ласкава называе тата, стаіць літаральна за 1 крок ад прэзідэнцтва. Мы очень оптимистично смотрим на будущее. З самага дзяцінства Віцяня рабіў усё, каб дагадзіць тату. А як інакш, за кожны няправільны рух Лукашенка біў сына. Не шлепок, а хороший ремень иногда тоже полезно для ребенка. Виктор часто получал он от меня как старший. Каб спадабацца бацьку, Віцяня ўсё паўтараў за ім. Вот он музыкальную школу закончил, ну как я, по классу баяна. Як і тата, пачаў гуляць у хакей і, вядома ж, перамагаць. Если ты стремишься к этому, естественно, ты этого добиваешься. И не обязательно в спорте. Можно достичь больших результатов и в других видах жизнедеятельности. И в политике, и в бизнесе, и в экономике, и пойти по другим карьерным лестницам. Віктор не ішоў па кар'ернай лесвіцы, ён узнімаўся на хуткасным ліфце. На 30годдзе сына Лукашенка падарыў яму пасаду, на якой Віця ўзяў пад кантроль усіх сілавікоў у краіне. У него и так должность, дай бог каждому, приличная, помощник по национальной безопасности. Незаўважна для беларусаў Віктор зрабіўся фігурай нумар 1 і ў бізнесе. Ён адказвае за інвестыцыі і адкаты, курыруе продаж зброі, звышдаходны тытунёвы і алкагольны бізнес, угоды з арабскімі і афрыканскімі краінамі. Віктор алігарх з мільярдамі на рахунках у арабскіх краінах і не толькі. У одного из моих сыновей, а в Швейцарии 840 или сколько миллионов долларов. Ён мог бы жыць прыпяваючы ў сваёй рэзідэнцыі ў арабскіх эміратах, але кажа, што цягне на радзіму. І не дзіўна. Тут яго ўлада і ўплыў. 5 гадоў таму Лукашенко падарыў сыну яшчэ і генеральскае званне. Мы вручаем генеральские погоны настоящим мужикам. Дзякуючы пасадзе прэзідэнта Нацыянальнага алімпійскага камітэту, Віктор пачаў піярыцца. Хоць і зрэдку, але хадзіць у народ і не з пустымі рукамі. Раз на год улетку Віктор прыязджае ў адзін з раённых цэнтраў, ладзіць спартовае свята і перадае грошы ад Нацыянальнага алімпійскага камітэту. Давайте заслуженно отдохнем. А ўзімку ён са сваёй шматдзетнай сям'ёй наведвае дзіцячы дом, што абавязкова паказваюць усе дзяржаўныя каналы. Віктор ідзе ўслед і за палітычным курсам Лукашэнкі. Мы вместе с россиянами. Але ёсць і адрозненні. У параўнанні з бацькам Віктор маленькага росту. Старший сын черномазый такой. Без харызмы і коснай языкі. Много говорить не буду. Народ за такога не прагаласуе. А гэтага і не трэба. Узел завяжи. Молодец. Бацька ўжо прыдумаў, як зрабіць сыну галоўны падарунак – перадаць прэзідэнцтва.
Паводле змененага Лукашэнкам заканадаўства, у выпадку сыходу прэзідэнта пераняць рэальную ўладу ў краіне зможа старшыня прэзідыуму усебеларускага народнага сходу. Передаю вам своего старшего сына. Большое спасибо, уважаемый товарищ президент. Ці падорыць Лукашенка Віктору на заўтрашні дзень народзінаў шчаслівы білет у прэзідыум, а пасля і прэзідэнцтва мы побачым 18 снежня, калі мае адбыцца паседжанне УНС. Именно в канун Нового года, в Новый год, любое желание исполняется. Надо просто очень захотеть. А мы просім вас падарыць нам лайки пад відэа на YouTube-канале Белсат Лайф. Дажыць да 150 гадоў. Кожны месяц Владзімір Пуцін узнімае гэтую тэму. Цяпер жа мы пабачылі, што ён уласнаручна запісвае ўсе рэцэпты доўгажыхарства. Расійскі народ спісваць рана. Яны ўсё ж зрабілі робата. Ды яшчэ якога, сам Пуцін быў яго на падтанцоўках. Робат не толькі танчыць, але і размаўляе. Меня зовут Грим. Імя замежнае, затое душа дакладна расійская. Ад усёй душы цару кланяецца. Очень красиво. І айдала дарэмна назвалі неадушаўлёным аб'ектам. У яго яшчэ шырэйшая душа. Ён адразу чылом б'ёт. Замежнікі не зразумелі задумы. Они тупые. А грыны не разумеюць і нават баяцца расейцы. Пуціну параілі адысці як надалей ад робата. А калі ён спыніўся за спіною прэзідэнта, ахоўнік прагнаў андроіда. Баяцца дыктатары і штучнага інтэлекту. Он рассказывал такие вещи, которые я и не догонял отчасти. Ні Пуцін, ні Лукашенка не карыстаюцца нейрасеткамі і хочуць, каб мы не выкарыстоўвалі прасунутых заходніх мадэляў штучнага інтэлекту, бо замежныя нейрасеткі небяспечныя, іншадумству могуць навучыць. Искусственный интеллект. Как мы завтра будем бороться против этого? Весь спектр таких моделей должен проходить обучение и полностью контролироваться российскими специалистами. Пуцін, які будуе амбітныя планы стварэння айчыннага генератыўнага штучнага інтэлекту, на канферэнцыі ў справе тэхналогіяў чытаў з паперкі, а не з сучаснага тэлесуфлёра, як гэта робяць лідары тэхналагічна прасунутых краінаў. А калі на канферэнцыі пачалі апавядаць, як тэхналогіі змогуць дапамагчы пражыць да 150 гадоў, Пуцін пачаў усё запісваць на паперку. Можно, наверное, довести до 150 лет. Но, во-первых, всегда будет мало. Так же, как денег. Бездэфіцытная і чыстенькая Беларусь. Гэтыя міфы развянчаў сам Лукашенка. Прызнаў, што ёсць чэргі і што транспарт у нас смярдзючы. Насамрэч праблема большая за маштаб маршрутак. Метров здесь 150 где-то очередь. Это очередь знаете куда? А вот куда? Вот маршруточка одна заполняется. Беларусы знайшлі спосаб дагрукацца да Лукашэнкі. Пра сапраўдны стан краіны ён даведваецца з тык-току. Очереди на маршрутке. Стоят, особенно в часе пик, по 150 метров они пишут в очередях, чтобы втиснуться в эту маршрутку вонючую. Лукашенко загадаў развязаць праблему на Меншчыне. Скаргі пасыпаліся з Віцебшчыны. Как можно выпускать такие трамваи? Там же присесть негде. Такая грязь. Вы ж не свиней возите, а людей. Или вот для вас это одно и то же? И на трамвайные рейки скардятся. В Витебске устали даже трамвайные рельсы. Очередной случай схода трамвая с них. У поликлиники номер 2 трамвайные пути разбиты. Рядом ямы, о которой люди ломают ноги. У Полацку наракаюць на аўтобусы. Оказывается, развязанне вельмі простае. Надо заменить все. Не ўсё, а ўсяго толькі 1,5 десятка аўтобусаў на ўсю краіну вылучаць. Принято решение 15 автобусов. Але з гэтых не ўсе спадабаюцца прыдзірлівым беларусам. Тут на новенькі электробус наракаюць. Падумаеш, адказала ўправленне. І ў гэтым чамусьці начынка не падабаецца. Новый автобус МАЗ тоже состоит из монтажной пены. И это сделали не какие-то мудаки, а инженеры на заводе. Поэтому пена – это часть конструкции машины. Лукашенко, які недаўна наведваў Віцебшчыну, аўтобусаў гэтых не пабачыў. Дзеля яго картежу транспорт спынілі, дарогу перакрылі. Если мне пришлось бы ехать, мы с удовольствием поедем на автобусе. Бедны, замест таго, каб ехаць сярод народца, стоячы ў аўтобусе, даводзіцца без задавальнення ў шыкоўнай інамарцы сядзець.
Для поўнага шчасця мог бы людзям мікрааўтобусы з картэжу аддаць, а са сваёй аховаю, кухарамі, медыкамі ў адным аўтобусе ехаць і яскравыя гарачыя ўражанні мець. Што будзе, калі спалучыць сучасны транспарт, электракары, электробусы са штучным інтэлектам? Гэта і ёсць будучыня, якая ствараецца на нашых вачах. Тайванская кампанія Foxconn, найбуйнейшы ў свеце вытворца айфонаў ды іншых гаджетаў, аб'ядналася з OpenAI, распрацоўшчыкам знакамітага чату GPT. Цяпер яны разам будуць ствараць тэхніку. У гэтым партнёрстве кожны робіць тое, што ўмее найлепш. Разам яны могуць змяніць правілы гульні. У Тайвані кампанія Foxconn прэзентавала свой першы электракар, распрацаваны японскімі інжынерамі. Аўто будзе выпускаць як у версіі легкавога аўтамабіля, гэтак і мікрааўтобуса. Кампанія паказала і электробус, які ўжо гатовы працаваць у гарадах. І электракары, і роботы, і новыя серверы – частка вялікай стратэгіі, у якой штучны інтэлект і транспарт рухаюцца разам. Транспарту робіцца ўсё больш на дарогах, але гэта не значыць, што будзе менш бяспечна. Сучасныя тэхналогіі дапамагаюць і будучым кіроўцам, і інструктарам кіравання. Гэта аўташкола ў Вялікай Брытаніі, дзе для навукі выкарыстоўваюць віртуальную рэальнасць. Навучэнцы, надзеўшы шлемы Meta Quest 3, трапляюць у надзвычай складаныя сітуацыі на дарозе, але пры гэтым ні яны, ні пешаходы не рызыкуюць жыццём. У Еўропе колькасць раварыстаў і самакатчыкаў імкліва расце, і гэта таксама патрабуе новага падыходу ў навучанні. У аўташколе заўважылі, з выкарыстаннем VR-тэхналогіі вынікі тэстаў значна палепшыліся. Заўтра, як вядома, чорная пятніца, дзень зніжак і распродажаў. І заўтра ж сусветны дзень адмовы ад пакупак. Выбар за вамі. Я на гэтым развітваюся з гаспадарствам. З вами была Вольга Старасціна. Пабачымся ў будучыні.